У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Цыганкоў. Нашы маладзейшыя гледачы, магчыма, не памятаюць, што ў канцы 90-х улады Беларусі заявілі, што будуюць рынкавы сацыялізм. Некаторыя апошнія эканамічныя крокі цяперашніх уладаў прымушаюць думаць, што, магчыма, гэтыя часы вяртаюцца. Пра гэта пагаворым сёння з нашым госцем. Гэта Леў Марголін, прадпрымальнік і эканаміст. Добры дзень. Добрый день. Так вось то, што мы яшчэ гэтыя крокі асобна абмяркуем, але в цэлым то, што адбылося за апошнія месяцы з эканомікай, тыя рашэнні, якія былі прыняты, па-вашаму, кажуць пра змену нейкай эканамічнай стратэгіі. Ну, калі ўжо рабіць нейкія тэарэтычныя высновы, дык я б хутчэй сказаў, што гэта не рынкавы сацыялізм, а нешта больш падобнае на ваенны камунізм. Калі вы памятаеце, пасля грамадзянскай вайны было такое ў Савецкім Саюзе, калі улады накіроўваюць увесь эканамічны патэнцыял на захаванне самой улады, на захаванне сябе любімых, і таму ўжо ніякай размовы не ідзе пра тое, каб это больш-менш спрыяла прадпрымальніцтву. І дададзім гэтая сістэма, калі, ну, скажем, эканамічныя свабоды заціскаюцца, калі ўсё пераходзіць як мага больш пад крыло дзяржавы. Безумоўна, і вось тое, што зараз адбываецца, і перш за ўсё это вядома з гэтымі сцэнамі, якія плануюць спыніць, хіба што можна так спыніць цэны, як у арміі. Цэны стоп, раз, два. Гэта ж немагчыма. Але ў нас ва ўладзе такія людзі, што яны вельмі далёкія ад эканомікі, вельмі далёкія ад прадпрымальніцтва. На мой погляд, яны ўсё ж такі бліжэй да такой сілавой састаўляючай. Ну і гэта не проста, скажем, нават такія абстрактныя рытарычныя словы, а гэта канкрэтыка, калі быў урад Румаса, скажем, да лета мінулага году, і перад самымі выбарамі Лукашенко яго змяніў, і Румас был, ну, па агульным меркаванню, больш-менш ліберальны, і ўрад был такі больш ліберальным. Зараз замест Румаса прыйшлі былыя альбо дзеючыя сілавікі, і можна сказаць, што зараз сілавікі сваім разуменнем кіруюць эканомікай. Ну, безумоўна, як кажуць, што разумеем, то і робім. І на іх погляд, вось, эканомікай можна кіраваць, вось, як яны думаюць, загадамі. Зрабіў загад, зрабіў, цэны спыніў. Яны не думаюць пра тое, што можа. Пра тое, што нават сам Лукашенко казаў 10 год таму, што як я вам цэны спыню, бо я спыню цэны, знікнуць гэтыя тавары з паліц. Вось гэта можна чакаць і сёння. Першае, другое, можна чакаць, што будуць расці цэны, бо калі на нешта цэны абмяжоўваюцца, то адразу з'яўляюцца нейкія іншыя тавары, на якія не паспелі гэтыя цэны абмежаваць. Ну, вельмі проста такі прыклад, калі ёсць, скажем, нейкі хлеб раўбічскі, які абмежаваны па цэнах, то зараз, то заўтра з'явіцца Заслаўскі два разы даражэйшы. Заслаўскі, маладзечанскі, гэта новы тавар, і на яго новыя цэны, яны могуць быць у 2 разы больш, чым тое, што А той было раней. танны паціху знікне проста. Безумоўна, бо ніхто ж не будзе вырабляць прадукцыю, якая сабе ў збытак. А яшчэ, ну, скажем, тым людзям, якія ўсё-такі думаюць, а што ж кепскага з тым, што ўрад хоча стрымаць цэны? Патлумачце, што яшчэ кепскага? Ну, па-першае, я хочу сказаць, што гэта папулізм. І можа яны на самой справе разумеюць, што гэта іх не атрымаецца, бо ўжо, скажем, падаткі павысілі з 1 студзеня, курс рубля падаў увесь 20-й год, і таму тыя, хто думае пра вынікі сваёй працы, яны ўжо паспелі ўсе цэны павысіць. І можа гэта проста зроблена так, каб вось народу паказаць простаму, што як мы пра вас дбаем, а на самой справе, добра разумеючы, што з гэтага нічога не будзе. Вось. Калі на самой справе вось гэта будзе адсочвацца, ну, акрамя таго, што некаторыя тавары будуць знікаць, а іншыя будуць расці ў цэне нашмат шпарчэй, нават нешта цяжка больш і прыдумаць у гэтым выпадку. Вот вы сказали, что уже за апошнія месяцы цены многія вырослі, это многія людзі заўважаюць, і гэта відавочна. Ёсць нават такі
як бы сказал, курс даляра, курс банана. Калі все жыццё Беларусі, ну, апошнія там 10годдзі банан был каля даляра каштаваў. Там. Теперь бы гэта было б 2,50, а теперь бананы каштуюць каля 4. І многі кажуць, што это азначае, што курс будзе рухацца да гэтых 4. Як вы лічыце, гэта, ну, такая народная, скажем, эканоміка, Прыкмета. яна правільная? Безумоўна, тое, што курс рубля будзе рухацца да 4, гэта ўжо можна лічыць такой аксіомай. Пытанне толькі ў тым, як хутка гэта будзе адбывацца. І тут шмат што залежыць ад апошняга рыначніка, такога умоўнага ў беларускай эканомікі, за старшыні правлення Нацыянальнага банка Паўла Калаўра. Вось, калі ён застанецца, то можна яшчэ спадзявацца, што это будзе ўсё роўна, але будзе ісці больш-менш павольна. Калі яго прыбяруць, то можна не сумнявацца, што праз месяц, праз 2 будзе рэзкае падзенне курсу беларускага рубля. То бок вы лічыце, што ён, вот нават хаця ёсць іншае меркаванне там вакол кіраўніцтва, адміністрацыі, а ён не дазваляе друкаваць грошы, менавіта сваёй волей? Ну, я б не сказаў, што ён не дазваляе, але пакуль што, напэўна, яго аўтарытэту хапае для Лукашэнкі, каб ён мог усё ж такі адбіваць гэтыя атакі ўраду, бо тое, што ўрад намагаецца адчыніць вось гэты поток дырэктыўнага крэдытавання, у гэтым няма ніякага сумніву. Ну, давайте паразважаем. Калі ва ўсіх краінах 2020 год адзначыўся падзеннем эканомікі, у нас яно было мінімальным. А чаго яно было мінімальным? Таму што у нас ёсць такая з'ява, як выраб прадукцыі на склад. Ён уваходзіць у валавы ўнутраны прадукт, але ён не праданы. І калі ён не праданы, то ў гэтых прадпрыемстваў няма абаротных сродкаў. І што рабіць? І вось тут ўрад якраз... Прасіць крэдыты ў банкаў. Так. Але крэдыты зараз вельмі дарагія, па-першае, па-другое, іх не даюць, бо няма ніякага закладу. І вось тут якраз урад і хацеў бы адчыніць вось гэта дырэктыўнае крэдытаванне, калі банкам проста даюць загад пад гарантыяй ураду вось пракрэдытаваць тое ці іншае прадпрыемства. То бок ураду грошы новыя патрэбныя для 2 рэчаў. Першае гэта, ну, выканаць так называецца сацыяльныя абавязацельствы, выдаваць людзям заробак. Другое гэта гэтыя прадпрыемствы, якія ўсё-такі відавочна тонуць, не распрадаюць сваю прадукцыю, вот падтрымліваць іх на плаву. Безумоўна, бо калі гэтага не рабіць, то будзе проста такі адкладзенае падзенне прамысловасці. Тое, што ўдалося не дапусціць, скажам, у апошні месяц 2020 года, калі не даваць грошай прадпрыемства, оно адбудзецца ў гэтым годзе. Бо нейкага вялікага росту попыту на беларускую прадукцыю, перш за ўсё прадукцыя машынабудавання, яго няма. І перш за ўсё з боку Расіі не відаць роста гэтага попыту. І таму разлічваць, што ў прадпрыемства будуць грошы, каб закупляць сыравіну, каб плаціць заробкі людзям. Калі ўжо мы перайшлі на такія стратэгічныя тэмы, то вось, ну, зусім нядаўна было чарговае паведамленне, наколькі павялічыўся доўг Беларусі за 2020 год. І, магчыма, улада збіраецца, як она традыцыйна рабіла апошнія гады, ісці гэтым шляхам, нарощваць даўгі, браць замежныя даўгі, нарощваць унутраны доўг перад сваімі ж грамадзянамі і прадпрыемствамі. Наколькі тут ёсць перспектывы? Хто зараз можа даць, хто не дасць, калі Беларусь будзе вельмі прасіць? Ну, я думаю, што гэта вельмі такі прывычны шлях для беларускай улады нарощваць даўгі. Даўно мінулі тыя часы, калі Лукашенко хваліўся, што ў нас няма доўгу, перш за ўсё замежнага доўгу. Зараз ёсць і замежны, унутраны, але вось знайсці такога дурня, які зараз даць грошы беларускім уладам, вельмі цяжка. І самае галоўнае, што да гэтага не адносіцца і беларускі народ. Вось сёння мы бачым, што працэнты па банкаўскіх вкладах, па дэпазітах, яны выраслі. Там уже 18 з паловай, і 20, напэўна, можна знайсці, але ўсё ж такі ніхто туды не нясе грошы. І не панясуць, бо зразумела, што ніякай сістэмы зараз няма, і кожны дзень, кожны месяц можа адбыцца што заўгодна.
Зараз ёсць Найперш толькі дэвальвацыя. безумоўна, зараз ёсць толькі тыя дэпазіты, якія тэрміновыя, і я думаю, што як толькі будуць канчацца гэтыя тэрміны, яны будуць забірацца. І дэвальвацыя это яшчэ не самае горшае. Горш можа быць, калі будуць нейкія абмежаванні. Абмежаванні на выкарыстанне валюты са сваіх валютных рахункаў. І нават гісторыя ведае такія захады, калі абмяжоўваецца і карыстанне рублёвай наяўнасцю, якая храніцца на ўкладах. Вось гэта самае галоўнае, і гэта самае небяспечнае. Бо тое, што датычыцца дэвальвацыі, нашы людзі да гэтага ўжо прызвычаіліся. Яны ўжо ведаюць, як і што трэба рабіць, калі нельга зняць або купіць валюту, трэба бегчы у крамы, купляць там тэлевізары, пральныя машыны, халадзільнікі, ўсё, што толькі можна, што потым можна будзе Ну, альбо з'яўляюцца добрыя людзі, якіх называюць валютчыкі, якія дапамагаюць І людзям. гэта таксама, безумоўна. Усё гэта мы ўжо праходзілі. Просто вот калі мы заговорили про крэдыты, то калі раскласці асноўныя, ну скажем, тыя цэнтры сусветныя, якія могуць іх даць, захад зараз безумоўна не даць, пасля фальсіфікацыяў і зверстваў выніку выбараў гэта немагчыма. А Расія кожны крэдыт дае только для того, каб гэтыя ж грошы аддаць адразу Расіі. Каб не было дэфолту. Да, Кітай, ён фактычна давал звязаныя, але зараз з Кітаем новая нейкая ступень напружанасці. Кітай незадаволены тым, што адбылося ў Беларусі, бо замест такога, ну, скажем, комфортного хабу для выхаду Китая і Европы, Китай атрымаў праблемную краіну, якая не вайшла в ВТО, якая не выканала рынкавыя рэформы, якая мае канфлікты з суседзямі. Кітай таксама, як вы лічыце, не дасць грошы. Безумоўна. Кітай, як вы сапраўды правільна сказалі, ён больш схільны да вось такіх звязаных крэдытаў, а для гэтага павінна быць нейкая інвестыцыйная дзейнасць. Усё ж такі звязаныя крэдыты, яны звязаны з нейкімі праектамі. Праекты павінны быць, ну, неяк хаця бы акупацца і, ну, нейкія прыбыткі хаця б у будучыні абяцаць. Зараз такіх праектаў не бачна ў нас вялікіх, і, напэўна, іх не будзе. А што датычыцца проста грошай, то Кітай іх дае вельмі неахвотна. Тут, я б сказаў, ёсць толькі две крыніцы. Першая крыніца – гэта насельніцтва, калі ўдасца яго пераканаць, щоб яно несла грошы, ці неяк адбіраць гэтыя грошы. Вось. І, па-другое, гэта незалежныя фонды міжнародныя. Але там таксама не ўсё так проста. Яны могуць даць грошы, але гэтыя грошы будуць вельмі дарагія. Калі раней мы лічылі, што 8-9% гэта дорага, трэба шукаць нешта больш таннае, то зараз гэта будзе і 11, і 12, і можа і больш. Бо ўсе гэтыя фонды, хоць яны не залежаць ад палітычных рашэнняў, але яны вельмі дбаюць пра бяспеку укладаў. Ну, можа быць, калі ўж мы падвялі да гэтага, то ваш прагноз на бліжэйшы год 2, гэта будзе крызіс параўнальны, можа быць, з нейкім 2011 годам, калі была дэвальвацыя, ці гэта будзе падзенне вытворчасці, як там 15-16, ці нават некаторы кажуць, што ў нас такі будзе сістэмны крызіс, які падобны на канец 80-х, пачатак 90-х. Ну, цалкам верагодна, што крызіс будзе сістэмны, бо ўсё ж такі ў 2011 годзе это быў больш такі фінансавы крызіс, у 2015-16 быў крызіс такі вытворчай такой часткі эканомікі, а зараз гэта ўсё можа аб'яднацца. Ну, гэта залежыць, вядома, яшчэ ад паводзінаў улады, бо эканоміка гэта такая рэч вельмі, ну, вельмі вялікая, вельмі інерцыйная. І яна так не рушыцца, скажам, у адзін дзень, ці ў адзін тыдзень, ці нават у месяц. Калі весці сябе больш-менш так асцярожна, то гэта можа расцянуцца на год, на 1,5 гады. Калі гэта будзе неасцярожна, калі будуць рабіцца нейкія такія рэчы, якія рабіліся ў 2020 годзе, то можа быць такое, што і цалкам верагодна, што эканоміка і, перш за ўсё, фінансы дзяржавы могуць абрынуцца, ну, так даволі быстра, даволі хутка. Дзякуй. Пра невясёлыя перспектывы беларускай эканомікі мы размаўлялі з Львом Марголінам, эканамістам і прадпрымальнікам. З вамі быў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.